Год беларускай жанчыны — цудоўная нагода расказаць пра працавітых, старанных жанчын, якія праславілі Навагрудчыну. Сярод іх герой сацыялістычнай працы Калала Праскоўя Лазараўна, якая нарадзілася 20 сакавіка 1895 года у вёсцы Падкасоўя Навагрудскага раёна Гродзенскай вобласці. Працавала звенявой ільнаводчаскай брыгады. 1948 годзе быў сабраны найвышэйшы ў вобласці ўраджай лёну даўгунцу. Адной з першых на тэрыторыі сучаснай Гродзенскай вобласці у 1949 годзе за поспехі ў павелічэнні вытворчасці і нарыхтоўкі лёну удастоена звання Героя сацыялістычнай працы з уручэннем ордэна Леніна і залатога медаля «Серп і молат». Прымала ўдзел ва ўсесаюзнай канферэнцыі прыхільнікаў свету. Аб гэтым працавітым і дзіўным чалавеку напісала газета «Красная звезда» 10 снежня 1949 года. З 1953 года по 1958 Прасковья Лазараўна працавала намеснікам старшыні гаспадаркі. Была дэлегатам трэцяга ўсесаюзнага съезда калгаснікаў. Удзельнічала ў усесаюзнай выставе ВДНХ ў Маскве. Прымала ўдзел ва ўсесаюзнай канферэнцыі прыхільнікаў свету. Пасля выхаду на пенсію жыла ў горадзе Баранавічы, дзе і пахавана.